Што, піша мне, што я ўжо ў эфіры. Гэта добра. Спробуем сёння яшчэ раз, мабыць, атрымаецца ў мяне, не ведаю. Паглядзім, як там будзе, што там будзе. Яшчэ раз вас вітаю. Шчыра дзякую, што са мной. Так, ну што, спробуем яшчэ раз. Ай. Зараз я трошкі свету дадам, потому что мне здаецца цёмна. Трошкі, трошкі, зусім трошкі. О, так лепей, мне здаецца. Так, зараз пабачу вас. Прабачце, бачыце, лагі такія былі, што немагчыма было весці трансляцыю. Зовсім дрэнна нешта, не ведаю, з чым павязана. Джері, вітаю. Дімон, ты на мяне падпісаны, напэўна, што ты адразу рэагуеш. Вельмі прыемна. Так, прыгажосць навела, всё тут пры мне. А, калі ласачка, напішыце 9, 10, а чаго 9? Ах вы ж, 9, ну ладно. Так, давайте трошкі пачакаем, пазбіраемся. Гэта другі раз мы заходзім сёння. Я першы стрым выдаліла, таму не пужайцеся, чаму яго няма. Там у мяне па маіх такіх думках мне трэба было яго выдаліць. Таму прабачце мяне, калі ласка. Я так абяцаю не рабіць, але, ну, там, мне здаецца, некаторыя людзі былі, іх не трэба было паказваць. А я прыбірала шторку, таму я за іх хвалююся. Хелен, беларуска мова дуже красива. Навчу беларус. Так, вывчаю. Так, будзем разам вывучаць. Сёння мне казалі, вы, напэўна, выкладаеце беларускую мову, потым мне казалі, што я псіхолаг, потым мне казалі, што я сакратар. Карацей кажучы, я сёння такая багата, багата, багата спецыялізаваная, можна так сказаць. Але аніводны з іх насправдзе не сказаў, хто я на спраўдзе ёсць. Таму такое. Ну, няхай не ведаюць. І сёння бачыла цікавых людзей у рулетцы. Яны сядзяць пасля замовы, мне здаецца, ловяць такіх, як я. Але мы не баімся, таму што мы кажам праўду, і праўда за намі. Ой, Джекс, вітаю, дуже, дуже, дуже дякую щиро. Трэцім. Ну, добра. Але мне б яшчэ другога знайсці, ведаеце, тут такое. Таму, ну, трэба будзе, напэўна, пастаяць у чэрзе тады, калі трэцім. А калі б сказала, я буду другім, было б інакш. Так, я так разумею, Кіїв. Ігор, вітаю, дуже прыемна. Спілкувалась тільки що з Києвом. Кажуть, що у вас там все заблоковано. Але це таке. Скоро це все скінчиться і будемо потроху повертатись до нормального життя. Це буде важко зробити, але ми все зможемо зробити, тому що ми хто? Правильно, українці, а некоторі ще й білоруси. Тому, Андрій, вітаю! Дуже приємно бачити в чаті. Одні друзі, і це, знаєте, така дуже для мене підтримка міцна, тому що коли людина одна щось робить, вона фідбек не відчуває, а коли вона бачить біля себе людей, це дуже приємно завжди. І ця підтримка, вона, ну, сьогодні для мене дуже-дуже важлива, тому що я впевнена, якщо б я це все робила одна і поруч зі мною не було вас, ну, напевно, я б цього і не робила. Тому дуже. Гарфілд, вітаю. Пачавай, калі ласка. Не, не ад мяне адпачывай. Просто адпачывай. Так, телефон возьми і адпачывай со мной. Зараз будзем па рулетцы, трошкі збіраемся, таму што я прыпыніла трансляцыю папярэднюю, яна вельмі дрэнна ішла. І яна мяне просто дратавала вельмі, таму што былі тармазы, немагчыма было весці, людзі мяне не чулі, я іх не чула і не бачыла. Зараз спробуем, калі будуць. Зноў такія тармазы, мабыць, заўтра і ў стрымлабчыку спрабую, таму што я зараз на OBS. Ён працаваў і добра, мне падабалась, але, на жаль, зрываліся трансляцыі, таму я зраблю. Не, сёння я не буду лепіць, што я да ранку буду лепіць. А, я зразумела, гэта мяне на ноч хотите ў чаце оставить. Не-не-не, я пойду спать. Я з працы павярнулася. І таму я хочу трошкі адпачыць. Бачыце? Сёння пятніца. У рулетцы сёння все бухаюць, а я сяжу цвярозая, разумееце, і у нас з імі сёння дысананс, напэўна, будзе, таму што я не ведаю, не разумею гэтага сцёбу, навошта піць на камеру. Напэўна, я не зусім такая, як усе. Мілочка, вітаю. Так, бачыш, срываецца стрым у мяне, таму што не вельмі добра працуе інтэрнэт. Я так разумею, што гэта праблема не выключна мая. У мяне багатапавярховы дом, таму, мабыць, трошкі сёння з затыкам, пятніца, ведаеце, усе хочуць паглядзець фільмы, стрымы. О, слухайце, напэўна, нешта ён там сабе надумаў. Але не-не-не. Мы за здаровы образ жыцця. Трошкі прыбяру. Ой, слухайце. Нешта ён сабе там надумаў насправді. Ну ладно. Так, ну что, 10. 10. Можна ўжо ісці. Астатнія, як кажуць, у нас на сяле знойдуць дарогу да роднай хаты самі. Ну что, спрабуем. Я іду у Беларусь. Пойдем до беларусаў. Ну, бачыце, вы кажаце, гук добра, а яны мяне не чуюць. І я не ведаю чаму. Зажигалка есть? Я не палю. Что? Я не палю, кажу. Няма. Что? Так, перамыкай яе, не цікава. Вітаю вас. Добрай ночы. Цудоўна. Але вы можаце размаўляць мовай, якой вам зручна, проста я беларускамоўная. Як вашыя справы? Вельмі хорошечно. Цудоўна. Скажыце, калі ласка, а як вы ставіцеся да таго, што ў нас адбываецца наконт каранавірусу ў краіне? А каб канкрэтна сказаць, што вы робіце для таго, каб не захварэць і каб ад вас не захварэлі? Зараз я ў отпуску і дома. Так что мяне это не касается, ну. Ну, але ж і вы не ходзіце ні да каго, правільна? Чаму? Хожу, дзе хочу. Не, я кажу пра тое, што вы, ну, трошкі, напэўна, абмежавалі, правільна? Альбо ўсё роўна ходзіце і, ну, не думаеце пра гэта. Нет. Хожу, дзе хочу. Ну, беражыце сябе і, ну, мабыць, далей, ну, так, не стойце побач з цяжарнымі жанчынамі, з дзеткамі, з летнімі людзьмі, таму што для іх зараз гэта не вельмі бяспечна. Ну, в Минске сейчас людей вообще нет. Вот. Я выхожу на улицу, в метро пусто, никто не ходит. А обычно там хрен протолкнуться. Ну так, ведаю, я сама з Мінску. Я ведаю. Так что я хожу, пью витаминки и хорошо себя чувствую. Я просто работаю на Комаровском рынке электриком. Ой. Там еще раньше ходила куча, люди ходят, и вроде как никто не заболел пока что. Не, ну Из гэта добра. персонала. Ведаеце, што мне ў гэтай сітуацыі нравіцца? Мы не панічна, але самаарганізаваліся і, ну, неяк ставімся да гэтага больш-менш. Я просто гляжу на гэтую сітуацыю, ну, вельмі уважліва, таму што, ну, вы ж разумееце, трэба трымаць руку на пульсе. І мне падабаецца, як беларусы сябе паводзяць. Такая самаарганізацыя, без панікі, ціхенька там, дзетак са школы забралі, нешта на працы, на удаленную працу пайшлі. То бок, ну, нормально. Просто было уже сколько этих пандемий. Даже вроде бы этого была пандемия. Ну, это было давно, я еще там учился в университете в это время. И как бы я ее вообще не заметил. У нас это никак не отразилось. И все хорошо прошло. А сейчас, ну, мне вот кажется, что это как-то все слишком преувеличивают. Так, ну, звычайна, Можа і быць. раздуваюць так і навіны, але, ведаеце, мяне больш пужае: у Беларусі просто не кажуць канкрэтна, што гэта небяспечна, трымайцеся там сацыяльную дыстанцыю, напрыклад, да? Ну, такія звычайныя рэчы, якія просто, ну, паўсядневныя: мыце рукі часцей, там, не звяртайцеся да летніх людзей. У меня есть даже в этих таких локальных мелких магазинах на входе висят бадьи с антисептиком. Угу. Так, ёсць, Что павесілі, я бачыла. Меры делаются даже только с этих, Не, я згодна. с рекомендаций. Так что Я не кажу, што нічога не робіцца. Калі б увогуле нічога не рабілася, ну, гэта б было зусім, мне здаецца, зашкварна. Але я кажу пра тое, што, ну, я інфармацыі просто не бачу, яе хацелася бы атрымваць у такім спакоі, ведаеце. То бок, ну, ёсць рэкамендацыі ВОЗ, і іх трэба агучваць, што яны прапануюць, каб ну, прыпыніць сусветную пандэмію. Мы ж таксама ў гэтым коле, разумееце? Таму я разумею, чаму Ну, няма это каранціну. такая, карантин. Ну, Не, у нас вельмі небяспечна карантин яго рабіць. это. У меня есть товарищ из России, он в Москве живет. И Мгм. у них вводят карантин, и он за счет карантина он практически уходит в минус на своем бизнесе. Очень-очень так вот в минус уходит. Ведаеце, яны Ну, трошкі ў гэтым не только сэнсе. Прабачце, они ў гэтым сэнсе трохі злукавілі, таму што яны не каранцін уводзяць, а канікулы. Гэта розныя рэчы, каб каранцін, гэта ж іншае. А яны абвесцілі аб тым, што будзе тыдзень канікул проста. А як там далей яны з падаткамі, з рэштай усім. Я сёння, дарэчы, чытала, што наша Мінэканомікі сказала, што яно будзе падтрымваць, і там нават яны прапануюць з арэнднай платай, ну, зніжкі зрабіць альбо выключыць арэндную плату, калі хтосьці з малага бізнеса пастраждае з гэтай сітуацыі. То бок сёння Мінэканомікі яны замовілі, што Это надо будет, наверное, еще как-то доказывать, а в нормальных странах это уже давно. В той же России же это было сделано. Там у них есть отсрочки по кредитам и по прочим выплатам. Ну, наши написали, У нас што яны будуць абапірацца на еўрапейскую практыку, як робяць еўрапейцы з гэтага боку. Ну, а как робят европейцы? У них там почти везде карантин. Вы ведаеце, я з сяброўкай з Літвы размаўляла, і яна кажа, што ў іх вельмі складаная сітуацыя з-за таго, што не працуюць прадпрыемствы. Але, ну, яны чакаюць дапамогу, калі прыйдуць грошы, і яны просто, ну, яны хутчэй разгоняцца, калі закончыцца каранцін. Ну, что тут можно сказать? Усё будзе Я добра. как бы не, Усё будзе добра? Ну, не знаю. Оно уже не очень все хорошо, так что уже добро, уже вон курс до доллара как бы не Ой, вы очень. мне кажаце, я ведаю. Але ну тут жа ж таксама яно ж не выключна з-за каранавірусу. Тут таксама дапамаглі яшчэ нам жыць збоку, таму мы ж вельмі завязаны на расійскі рубль. Ну, что значит допомогли нам? Типа, мы что, типа, страна, которая имеет нефть? Нет. Так что Я как ж і бы, кажу, мы вельмі завязаны моцна на расійскім рублі, а яго, видите, як шманае. Таму тут Ну вот, нас і кранулось кто-то гэта. там орал, что Украина пропадет, но что-то Украина чувствует. И, ну, вроде особого Ах ты ж. Жалко. Тихо-тихо. Привет, мать. Вітаю. Ты откуда? Ага. Откуда ты? З Беларусі. Откуда именно? Точнее. Хлопцы, у мяне прамы стрым ідзе, я вас пад шторкай хаваю. Вам, мабыць, не вельмі зручна. Кого са мной- позвать? Я кажу, вам, мабыць, не вельмі зручна са мной размаўляць. А што тебе яшчэ паказаць? Он згаладнеўшая, бедная. Так, давайте трошкі з вамі. Я падглядаю тэлефон, таму што ў мяне, я баюсь, яшчэ адзін YouTube. Так, усё будзе добра, я ўпэўнена ў гэтым. Ну, трошкі пазней, мабыць, пагаворым на конт эканомікі, што з ёй будзе адбывацца. Таму што, ну, гэта ж не першы раз такія прасадкі. А ва Украіне ўсё будзе добра, абавязкова. І ў Беларусі ўсё будзе добра. Я памятаю час, коли лиш почався світ, хто міг подумати, що. Так. Хелена. Джері, вельмі мне складана, пакуль я багата часу. Тупых нафіг. Окей, я вас пачула. Дно, окей. Па Беларусі ходзім. Па Беларусі ходзім. Трошкі пазней пойдзем па Украіне. Добры вечар. Привет. Як вашы справы? Откуда ты? Прамы эфір, таму асцярожна, калі ласка, не мацюкайцеся, а то вельмі любяць мяне абхаяць, калі я размаўляю беларускай мовай. Я понял. Хорошо. Так откуда вы? Я з Менску. Вось так. Зараз маёры актывізаваліся, і яны ловяць блогераў. Так смешна. Зразумець, што блогерам можа стаць кожны. Вось да іх не даходзіць. Я таксама не хацела станавіцца блогерам. У мяне не было такой мары ніколі. Але вось так мае сябры вырашылі, што вечар добры, што мне трэба размаўляць. Now get married outside. Я ж нават размаўляць з вамі зараз не буду, разумееце? А што гэта такое? Жах. Братишка, не кажыце людзям пра прамы эфір, але ж я ж павінна іх папярэдзіць, што яны пад камерай. Слышь? Не, не слышу. Я со слышами не размаўляю. Вітаю. Ой. Блять, бизнес-леди. Капец. Ну и Работает? бизнес, и леди, ну ёсць Даже- такое трошкі. Что? Я кажу, і бізнес, і ледзі, ёсць трошкі. А, Украина. Я не удивлен. Вы выглядите подходяще. О, цікавая рэч. Вы што, родную мову не пазнаеце? Тетя. Ну вы даеце. Вы з Беларусі? Интернет из Беларуси. Ну а як ви не Ну, конечно, меня розумієте? У Питер. вас просто немножко. Да закрой рот. Що Нет. мені? Подождите секунду. Блядь, ты хуйню городишь. Хлопці, У не вас матюкайтеся, інтернет вас же інші переривається. люди чують. Ну, звичайно, тому що я на білоруському інтернеті. Извиняюсь. Так, не матюкайтеся. Як ваші справи? Извиняюсь. Я сьогодні хожу до білорусів і задаю питання, що яны роблять для того, каб яны не захворели і ад їх не захворели. Я про коронавирус. Ну, коли что. Господи. Я могу на русском сказать. Если меня на заводе эта болячка не добила, то она не возьмет уже никак. Не, ну, звичайно, імунна система буде працювати. Наші Все гомельські? працює. Я не спорю. Так. Кстати, да. Ну, просто, если человек не занимается ерундой, то ему и бояться нечего, Згодна. как по-моему, Але моей яшчэ, философии. але яшчэ светавы такі ну, прыклад паказаў, што трэба соблюдаць сацыяльную дыстанцыю. Гэта, ну, каля 2 метраў. Таму я сёння хожу па беларусах і прашу. Нет. Калі ласка, каля цяжарных жанчын, каля дзетак і каля летніх людзей, ну, лепей не хадзіць. Хорошо. Мы Можно едем. перебью вас немножко? Так, Смотрите, конечно. а как объяснить общественный транспорт? Общественный транспорт. Там люди в тесноте, все. Просто там толпешка невозможная. Сейчас пик, когда возьмете, когда люди ездят на работу, когда едут с работы, там они в плотном контакте все. Так. Там троллейбусы, автобусы, маршрутки, они битком забиты. Как это все запретить? Я не кажу Как это забараніць. Они... Пачакайце, я не кажу Нет, забараніць. я не говорю, что кто-то запрещает. Просто они говорят, что типа, ну, нужно как-то это сократить. Типа плотный контакт, ну, исключить. В Украине так сделали. Но когда ты просто на работу едешь, у тебя полный автобус, полный троллейбус, ты просто едешь, вот так вот стоишь, ты не знаешь ни лево, ни право не подвинуться, потому что ждешь своей остановки, чтобы немножко поползти к выходу. А тебя иногда даже не выпускают, потому что не можешь пройти, не успеваешь, Я згодна. потому что туча народа. Хлопцы, ну вы ж разумееце, што гэта прыватная Так как это? адпавядальнасць кожнага. Ёсць маскі, ёсць пальчаткі для гэтага. Не, мне не сорамна выйсці, напрыклад, у масцы на вуліцу альбо пальчаткі апрануць. Лукашенко надо говорит. Смотрите, сколько стоит маска в Минске? Ну, апошні раз я бачыла Уже два, в Минске. Былі па 2,5, але зараз пішуць, што ўжо 4 рублі стоіць маска. Раньше они сколько были? Стоили. А раней 650 копеек яны каштавалі. Не больш за гэтага. Вот именно. Так мне самое. Они почему-то слаживается такое впечатление, что это просто государство хочет навариться на всем этом. Так ну, вот, не вот наши, именно, не Нет? наши. Тому От што, болезней. Почему? Слухайте, ну зараз. Может наши, может не наши. Я с этим, я в политике не грамма, я просто знаю, что мужики, у которых, вот, я работаю на заводе второй год, нам дают респираторы, ну, эти лепестки обычные, повязки вот на марлевые. Я знаю, что мужики приходят, просят эти повязки, знают, что я ими не пользуюсь, это вредность тоже. Они просят дочкам, которые в Минске, где-то там в Гродно, Могилевах, ну, в городах больших, даже в том же самом Гомеле. Они просят дать им, потому что они дорого стоят. Ну, мабуть. Потому что покупать это сильно жирно. Как-то предохраняться. Но все равно, когда ты туча народа в троллейбусе, я не понимаю этой политики. Ну что, Мы Украину зараз вообще не запретим, можем. даже украинцев. Мы не можем зараз сабе гэтага дазволіць. У нас будзе дэфолт у краіне просто. Просто дэфолт. Мы не можем прыпыніць зараз заводы, прадпрыемствы, але ўсё, што мы можам зрабіць, гэта, ну, я кажу, прыватная адпавядальнасць кожнага. Я таксама працую ў офісе, дзе 25 чалавек. І я не магу ад іх абмежавацца. Я понимаю. Плотный контакт. Никуда от этого не денешься. Ну, Ні, тут так, тут пытанне такое, што, ну, летнія людзі, яны так ездзяць грамадзянскім транспартам і цяжарныя ездзяць, але, ну, просто калі бачыце, мабыць, дыстанцыю трымаць па магчымасці. Так даже пускай, если ты пытаешься сократить дистанцию, пускай ты едешь в автобусе, в этом троллейбусе, у тебя места нету. Но, блядь, Да я ведаю, што я не езжу если грамадзянскім пускай даже транспартам. женщина, Когда ты так ходишь, типа, можешь выйти, это какой-то контакт, это все, ну, это запрещают, типа, говорят, лучше предохраняйся, не подходи всегда. Да смысл? Я Хлопцы, не верю в эту Я вам більше скажу, я у метро, звичайно, сама не захожу. Я маленька, і мені альбо заносять, альбо виносять. То бок, ну, у мене бувають такі ситуації, коли я навіть ногами не кранаюсь підлоги. То бок я ось з толпою зайшла в вагон і Там вийшла з толпою. Ну, а що робити? Ну, ми Потоп. у таких умовах живемо. Вот у Менску така ситуація, Ничего не сделаешь. у А метро почему? так. Але, ну, все ж таки, А почему? Вот просто интересно, почему все вот эти шишки депутаты? Блин, для чего нам депутат нужен? Вот у нас каждый год выбирают, типа, депутат для одного района, для другого района депутата. А зачем? Зачем он нужен? Для красоты. Что он делает? Нихуя. Хлопці, Что гэта делает? питання... Что делает депутат? Я Що не за депутат. Я не можу вам відповісти, що вони там роблять. А судячи по тому, що я бачу в моїй країні, що зараз Мінздрав відчиняє благодійні гэты рахунки, калі ласка, допомагайте нам закупати там нейкія рэчы медичні. Але сьогодні так, ну Чтобы народ просто жертвовал туда деньги. Так. И все. Ви ж А, мало хто на этом сплачуєте. Я не ведаю, куди Давай. потім гэтыя кошти пойдуть. Я вас розумію. Слухайте, я з вами Я понимаю, в одних умовах. Я вам больше скажу. Сьогодні наш усё сказав, що ён блогеров буде ловить. Ну, не ён, а ён дасть наказ, каб нас ловили і каб нас потым сажали. Ведаеце, шэры кот ёсць блогер у нас, віцебскі, ой, аршанскі, прабачце, Зміцер, вельмі, А на каких, вельмі на вядомы. каких условиях? А? Просто интересно. На каких условиях блогера сажать? Не, нас не отпускают. Зміцер адсядзеў сваіх 26 сотняў, а у яго яшчэ вісіць там, яму далі агульна 120, а 26 ён адсядзеў яшчэ 94. Я имею в виду, вы говорите, типа, блогеров ловить, там, за что, за что, за что? Ну, за Что тое, они што... плохого делают? А сёння Ціхановскага Ну, что, затрымалі. неправду говорят? Гаёвыя затрымалі Ціхановскага. Много. Сёння сядзела, бачыла яго стрым. Таму, ну, я кажу, гэта ж, разумееце, гэта ўжо, мне здаецца, яны адчуваюць, што палае, таму што, ну, выбарчы ж год ідзе. А дзе галасы Знаете, браць? единственное, что мне приходит, страну-то любишь? Я вельмі люблю сваю Государства нет. краіну. Так. Я обожнюю свою такая країну же. просто. Добре, Ну, извините, хлопці. мы тут не... Не, просто нормально все. День рождения. Вам приємного Ну, вечора і, звичайно, калі нічого ласка, не буде. бережіть себе. Бережіть беларусы, мы лепшая нацыя ў свеце, і у нас все будзе вельмі добра, калі мы самі за гэтага захацім. Правда? Знаете, еще такая вот ситуация у нас была. У нас каждые выборы, депутаты, либо президенты, все голосуют против. Вот кого не спросишь, все против, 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 против. Я общаюсь с тучей народа. И эта туча народа говорит своей туче народа, что все голосуют против. В Хлопцы, итоге я почему-то апазіцыянер. кого-то избирают. Я апазіцыянер, мяне ведаюць у Мінску. Я актывіст партыі «Народная грамада» Мікалая Статкевіча. Я ўсю гэту паднаготную кухню ведаю, ну, я не кажу, што як ніхто, але тое, што там адбываецца, мне сорамна проста за тое, што мы не можам ніяк гэта прыпыніць з боку права, якое ў нас ёсць, разумееце? Але рано или позна гэта закончыцца. Я ў гэтым упэўнена. Таму трымаемся, бярэм сябе ў рукі. Нагадваю, мы беларусы. І нам трэба жыць у нашай краіне, якую мы хацім пабудаваць. Это белорусы, это то же самое, что с Россией. Путин, Лукашенко. Не. Все привыкли к Путину, все привыкли к Путину. А если просто выбрать кого-нибудь другого, что изменится? А ничего, просто-напросто. Либо Нам ничего, либо галоўнае очень зараз зберагчы краіну, таму што мова ідзе пра тое, што нас да расейцаў прыяднаюць. Але у нас зараз іншыя праблемы ўзнікаюць, разумееце? А пускай объединят. Пускай объединят, что изменится? И, кстати, белорусский народ против нахуй этой хуйни. Я не Не. знаю. А что изменится? А я вам скажу, што Мне кажется, хуже не будет. Не, я вам скажу, што зменіцца. Па-першае, вы сваю самаідэнтыфікацыю адразу згубіце. Тое, што вы будзеце беларус, будзе нагадваць выключна тое, што вы, ну, некалі вывучалі беларускую мову ў школе. Поўнае знішчэнне нацыі. Я понимаю, что народ просто Белорусы исчезнет, я это понимаю. Но жизнь, Кстати, мне Путин кажется, еще, немножко блядь, станет. Путин Лепш не еще будет. хуже, чем и у нас. Горш будзе, яшчэ горш. Паглядзіце, што на Расіі адбываецца. Я Жах. говорю, Путин Там- еще хуже, чем наш Лукашенко. Я тебе серьезно говорю. Таму, хлопцы, трымаемся. У нас Беларусь адна, іншай не будзе. Гэта наша краіна, і мы будзем яе Не знаю, как абараняць. для жизни у нас был пример такой. У нас Россия предлагала выкупить наш завод. Литейный завод в Гомеле, центральный. Но страна не дала этого сделать. Наш завод выкупить. В итоге Россия выкупила другой завод. И вот сейчас тот завод, который выкупила Россия, они в среднем, ну вот, они получают $400 стабильно. А наш завод даже 200 не получает. Таму што яны гоняць свае тавары на Расію, а наш не Наш гоняць. завод Таму Наш што у нас гонит няма товары рынкавай для- у нас няма рынку. Латвию, Литву, Иран. Они всем гонят товар. Они Згодна. гонят люки, гонят крышки, гонят воду. Это литейка. Литейка, там вредность вот такая. Там столько пыли. Я вредность. ведаю. И получать $200, это 400 рублей на наши деньги, это как можно прожить? Я живу в Гомеле, я снимаю квартиру. Это мне за квартиру платить $100. За квартиру, за коммуналку, за все. У меня на жизнь остается $100. Что на эти $100 можно купить обычному Я не человеку, уяўляю. Я, разумееце, я жыву ў Менску, і я, ну, я не магу сказаць, што я мала зарабляю, таму што я як белка ў калесе кручусь, верчусь, і я маю трошкі грошай. Я не магу сказаць, што гэта вялікія грошы. Але гэта, Мы работаем по 12 часов. ну, насправдзе, Мы я работаем 12 часов. у параўнанні беру Я перебью іншае. немножко, извините. Мы работаем на заводе по 12 часов. Это физический труд. Не просто сидишь там где-то что-то. Ты пришел и таскаешь литье, железо. Там не просто килограммами, там, центнерами, там тоннами. Ты просто голыми руками приносишь тонны железа. Ты получаешь $200 зарплату. Это нормально за 12 часов. Вось. Как? Как такое может Гэта быть не, у вас? Гэта не нормально. Таму што вы на кантракце. Таму што калі вы скажаце, што вам не падабаецца, просто кантракт завярнуць, да пабачэння. Ну што, я не ведаю гэтага, я ведаю ўсё гэта. Таму, разумееце, калі мы выходзім з бел-чырвона-белымі сцягамі і кажам, што мы хацім жыць у нармальнай краіне, ну, вельмі вялікая колькасць людзей хоча нас просто камянямі забрасаць. Таму што мы, бачыце ли, не такія, як усе. Таму трымайцеся. Если честно, я бы под этими флагами. Я вас дрэнна пачула, прабачце. Я бы под этими флагами тоже вышел. Я не магу вас заклікаць. Я. Мяне за гэта пасадзяць. Я понимаю, но все равно я вам свою позицию скажу. Я вас Я просто пачула. сказал свое мнение. Я вас пачула, мабыць, іншыя не пачулі, але я пачула, і я вельмі шчыра вам дзякую за вашу пазіцыю, таму я прашу вас, трымайцеся. Я просто еще знаю несколько тех человек, которые это поддержат. Они такое же мнение, как я. Даже не несколько десятков, а Полный несколько нос. сотен, которые работают вместе со мной. Я вам больш скажу, нас тысяча. Они Нас тысяча. Я знаю. Нас уже Таму давайте аб'яднацца і адстойваць правы свае, таму што мы грамадзяне гэтай краіне, а ў Канстытуцыі напісана, што ўлада належыць каму? Народу. Таму калі Народу. пабачыце мяне Не наступнага разу, мы кажам: жыве Беларусь, жыве вечна. Нам всем важно, что власть принадлежит народу. Не в наше время, не в это время. Мы дачакаемся, калі ўлада будзе належаць нам. Ой, чувствую, когда мы дождемся этого всего, у меня мои дети, мне 22, вот, мои дети пойдут в школу, они родят своих детей, их дети родят еще своих детей. А Лукашенко И вот только будет при власти, тогда, да. возможно, уже только тогда власть будет народу. И то не факт. И то Лукашенко может остаться. Что за пессимизм? А ну, давайте посміхайцеся, усё будзе добра. Ну, Если выборы дзе сам вашыя проведут. пасмешкі? Усё Не в нашей добра. стране. Усё будзе. Гэта наша краіна, і мы зробім з яе краіну для жыцця. Тут уже Усё ў нашых руках, як третий і год. зараз. Третий год голосуешь за одного Наших. В наших руках это будет, когда вся страна насчет этого поднимется. Да. А если поднялись тысячи, а в стране сколько? 10 миллионов? Прабачце, тут у 10 чаце или вам 11? пішуць. Сколько? А, што гэтыя два хлопцы спрачаюцца з Хелен? Як можна не согласиться з гэтай рыжавалосай сімпацягай? Не услышал, плохо ловит. Я кажу, у вас пытаюць у чаце, як можна са мной спрачацца і не пагодзіцца з гэтай рыжавалосай сімпацягай. Я ж Ну, кажу вам, погодиться нас можна. багато. Нас много. Сколько? Тысячи? Тысяч. А в стране нас сколько? Мільйон. 10 миллионов. Дзевяць з паловай. 10 миллионов. Один. Дзевяць з паловай. Было 11 когда-то. Так. А Але было 11. мы ж з вами Ну, адстойваем всё, свае ну, правы, было правильно? Мы с вами свядомыя Так вот, беларусы. смотрите, если поднялись тысячи, тысячи это не миллионы, это не все. А вот эта капля, ну что, она немножко пошатнет, и что там неделя, две, месяц, пускай 2 месяца. Все так и тихо затихло. Я помню, в 2010 году на Минске на площади был митинг, когда вот эта вся война немножко была в Беларуси. Ну, тоже помню. Затихло, затихло, все забыли. Таму што ўсю То же самое, апазіцыю. то же Тады самое не-не-не. пройдет просто в этот раз. Там быў шэраг праблем. Скажем. Таму што спачатку апазіцыю знялі. Я прыватна ведаю людзей, у якіх на нагах скакалі і ламалі калені. Але наступны крок быў, пакуль не было следства такога, якое павінна быць, але вы памятаеце выбух у метро? Ён поўнасцю вось гэтую спесь усю апазіцыйную знішчыў, таму што у Беларусі бяда прыйшла. Загінулі людзі і вельмі велічэзная колькасць. Я Гэтыя дзве падзеі я яны немножко побач. подзабыл. Вы метро взорвали до митинга либо после? Пасля. Пасля. После. А это нету сомнений никаких, что это просто отвлечение банального внимания. У мяне такіх доказаў на руках няма. На жаль. Ну, я понимаю, но всё равно. Но почему-то так люди сбунтовались, произошел такой бабах, люди успокоились, потому что траур. Как-то, ну, это просто мое мнение, я просто так считаю. Я просто, ну, реально я кто? Кто я? Я обычный человек, который работает, и Вы всё. незвычайны чалавек, вы грамадзянін гэтай краіны. Я не имею права сказать. Вы маеце правы, яны запісаны ў Но на самом канстытуцыі. деле, я понимаю, что это... Я на эти права всем наплевать. Против Лукашенко У нас, Слухайце, у мне нас есть право здаецца, вам голоса. не... Мне Но почему, здаецца, когда у меня действительно хлопцы, я вам законы, прапаную. наши законы, банально наши законы. Я вас немножко перебью. Закон наш, банальный. Нахождение в нетрезвом виде в общественном месте. Окей. У меня у друга день рождения. Друг живет в одном конце города, я живу в другом конце города. Я у друга выпил немножко, я трезвый, все, я адекватный, я соображаю, я ни на кого не лезу. Ко мне приходят градусные в погонах, наши друзья великие могущие, я к ним ничего против не имею. Они меня пакуют, везут в Бобик, оформляют нахождение в нетрезвом виде. Хотя только вышел из троллейбус, из квартиры, чтобы пойти на троллейбус, на транспорт, доехать до дома. Где я нарушу свои права? Я вам зараз дадам Як не трошкі було добра. пазітыву у ленту. Зараз я вам Я просто паведамленне. Сразу спокойно. Я вам зараз скіну паведамленне, загугліце яго проста. І заходзіце да нас. Немножко, подождите секунду, мне нужно отключиться, потому что у меня же мочевой пузырь не выдерживает. Не, я ўжо пабягу Да, далей, хлопцы, я сёння з беларусамі разбаўляю. Я вам прапаную проста скапіраваць і заходзіць і паглядзець, таму што у вас будзе вельмі багата пазітыву, я вам абяцаю. Гэта заўсёды так. Хорошо. Спасибо вам. І вам не хварыце, калі ласка, і беражыце сябе. Жыве Беларусь. Хорошо. Ну, для пачатку не дрэнна. Нармальныя беларусы. Нашыя такія. Ну, это два хлопца. Беларусь суверенна і независима. Толькі так. Згодна. Забуває, то карає. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди прогоняють і немає зламу. Не всій землі безконічне, веселого дому. Старий Тарас так казав. Щиро дякую, Джекс. Вельми приємно. Так, я бачу, у мяне за ключиком нікога няма, таму я вас буду сама глядзець, падглядаць. Але, ну, там глядзіце, каб ніхто не заходзіў лішні да нас. Так, мне трошкі трэба, напэўна, рулетку падцягнуць, таму што вы мяне добра бачыце, а іншых не вельмі. Опс. Опс, опс. Так. Напэўна, так будзе лепш. Ціхі вечар сёння, такі спакойны. Не кипишной. Я люблю такі. Яны, звычайна, прыносяць задаваленне. Толькі не вельмі люблю, калі п'юць. Таму што мне здаецца, што з п'янымі размаўляць гэта, ну, фу-фу-фу. Вітаю. Середе. Не разумею. Hello. I understand you. Привет. Вітаю. Как дела? Добра. Як вашы? Што, зноў шокатэрапія? У меня всё Альбо хорошо. што? Вы не бачылі ніколі беларуску? Я такую белорусскую еще не дивився. О, вы ведаеце украінскую мову? Я Альбо потому вы. что в Бресте живу. Я люблю украінскую мову. Калі вам зручна размаўляць украінскай мовай, размаўляйце, я яе разумею. Я тоже разумею. Цудоўна. Но я, честно сказать, Не, ну можаце расійскай, Как мне ж вам усё сказать? роўна. Проста я размаўляю беларускай мовай і Всё заўсёды равно. Усё роўна абсалютна. Звычайна, калі я захожу і прывітаю кагосьці, на мяне, ведаеце, так глядзяць. Я, ну, нібыта з неба спусцілась да іх, яны такі: «Воу, нічога сабе». І мне вельмі прыемна. А я люблю нашу мову. Гэта цудоўна. А як вы Вы рахуеце, нашу. як вы рахуеце, што трэба рабіць, каб яе павярнуць? Таму што яна вельмі прыгожая. Ты вельмі прыгожа. Не, ну то, што я прыгожая, гэта нармальна. Я Як пра мову ведьма, кажу. честно говоря. З мовай што А. рабіць, каб павярнуць яе? Не понял, я, Я, я не понял ваших слов. Я кажу, што рабіць, каб мову павярнуць у краіну? Каб усе размаўлялі прыгожай мовай. За что Украину повернуть? Украина на своей волне. Не Украіну, а у краіну. Краіна гэта страна. Я кажу, як в маю А, наша краіну страна. павярнуць мову. Так. А нашу страну построить. Так. Я не знаю, что нам надо сравнить. Знаешь, где. Как это мне размовлять на нашей А як беларускай мове? атрымліваецца? Вы ведаеце, я пачынала таксама, я ж не гуру ў беларускай мове. Я пачынала з маленькага. Было? Это, получается, разговаривала было? Я размаўляла вельмі дрэнна беларускай. Я 35 год размаўляла расійскай мовай. Але крок за крокам, крок за Мне крокам. вот сейчас крок за кроком. Так. А как по-белорусски у нас, получается, размовляется? Год. Я вот извиняюсь спросить. А что именно? Вот в России год, в Украине рок. А у нас как? А я таксама спытала гэтае пытанне ў сваіх сяброў, хто займаецца філалогіяй у беларускай мове. Яны кажуць, што увогуле трэба казаць рок. Таму што, ну, першы рок, другі рок. Год гэта нам навязалі, гэта ўжо Рок. прыйшло ад расейцаў. Зручнее казаць, што мы Это жывем получается, у 2020 зручнее нам року. получается рок. Так. Роки. Рок. Нам роки зручнее. Ну, мне Ясно. адпавелі А именно так. смотреть мы дивимся или нет? Не, глядзець, альбо бачыць. Я бачу і я гляжу. Побачить, во, побачение. Так, Я вот это вот приветствую тоже. Так. Бачыце, гэта не складана. Вот такая хорошая жизнь. Я не знаю, я вот с вами хотел бы вообще общаться и общаться, честно сказать. Вы б Ну. меня, может, белорусской мове научили бы. Ой, лёгка, вы што, я вельмі люблю ёй размаўляць. Я з сваімі сябрамі размаўляю амаль з усіма беларускай мовай. Первый мой вершик, я вам рассказываю. Толькі без мацюкоў, а то вас Люблю я бачаць. мову. Люблю я мову. Бля, не помню дальше. Подождите. Сейчас вспомню вершик свой. Вершик я правильно сказал? Верш, правильно, так. Конечно. Так, сейчас. Янка Купала. О. Ну, а вы кажаце. Беларусы? В родимой сторон. Что? Нагадвайце, я зараз звяртаюся Так а да что, вы не белорусы? Не, беларуска, беларуска, ўсё добра. Украінскага паходжання. Я кажу, што не, мы нічога не страцілі, разумееце, калі ёсць жаданне павярнуцца да мовы, гэта проста не складана зрабіць. Праўда? А я не Асабліва. могу, вы понимаете или нет? Я разумею, што вы не Да можаце, ніхто. але вы ж спрабуйце. Вы ж мяне не паслалі, не сказалі: «Ідзі да беса». Як іншыя кажуць, яны мяне бачаць, кажуць: «Ідзі». І добра, калі да беса пасылаюць проста. А якого перса? Вы мне лучше скажите. М? Я такого тоже не разумею, честно сказать. Ну, Не, ну- если уже начинать по-нашему разговаривать. Усё добра. У мяне ёсць сябар, яго завуць Анатоль. А прозвішча яго Сайгон. Дык Анатоль Сайгон Анатоль. размаўляе берасцейскай мовай. І яна такая прыгожая, я з задаваленнем яго слухаю. Ён ведае беларускую мову і берасцейскай мовай, гэта яго родная такая дыялектычная мова. І дыялект. Прыгажосць Я проста. на белорусской мове только. Нет. Девушка, я на белорусской мове только песни умею петь. Ну і добра, гэта ўжо прагрэс. Не забывайце Ну. родную мову, яна павінна жыць у сэрцы. Родный мой город, любовь моя. Цудоўна. Как Ладно, я кохання пабегу далей. чаровная. Цудоўна. Шчыра Што? дзякуй. Я кажу, Цудоўна. я буду заходзіць, так што пабачыце мяне, не перамыкайце. Добра? І будзем вывучаць разам беларускую мову, прыгожую. З прыгожай дзяўчынай. Я Всё, гатавалася ты молодец. сёння. Честно сказать? Ты дзяўчына, молодец. Шчыра дзякуй. Мне вельмі прыемна, што вы таксама Шчыра. спрабуеце са мной размаўляць. Нешта сарвалася. Вітаю. Привет. А я заслугоўваю, каб вы да мяне так звяртались? Сам привет. Давайте з вами трошки посижу, почитаю. Ну, я мне сподобався, кстати, клевый дядька. Ленка кидає стрім, пішли робити вареники. Ні, ну слухай, ну я яшчэ не вячэрала. Насправді. Я з гэтымі справамі не паспела нават паесці. І кавы ў мяне няма. Але мне так цікава зараз па беларусах пахадзіць, што гэта проста. Я раней думала, як мой сябра Дімон сядзіць столькі гадзін, як ён вытрымвае, боже, гэта якое цярпенне трэба мець. А насправді я тут уже сижу колькі часу. Для мяне вось, ну, паўхвілінкі прайшло. Я толькі з дзвюма паразмаўляла, і то, ну, так, амаль ні пра што. Так, Ярослав, дякую, брате. 25% Ярослав Гіга. А в Україні рік, а не рок. Ні, а ми у білоруській мові не рок, а, ні, ой, пробачте, не рік, а рок. У нас у роках все рахується. Господи, заберите кто-нибудь у меня. У меня тут есть допомагають некоторые, бегают, прыгают. Пробачте. Так, та що ж це за напасть, як не п'яний, ну нічого, всіх можна виховати. Ну ён такі, ну, каб з ім паразмаўляць трошкі, я ўпэўнена, што ён бы. Беларуская мова у беларусаў сядзіць у галаве. Да яе трэба звярнуцца і, ну, трошкі крануцца, як я заўжды кажу, любові ў сэрцы да мовы, і яна павяртаецца. Я бачыла свае першыя стрымы, пераглядала, таму што я хацела пабачыць узровень, ёсць у мяне дынаміка такая. Слухайце, ну, зямля і неба насправді. А пана Анатолія Сайгони Берестейська говірка, Полішуцька, вельмі схожа на мою волинську розмову. Так, тому що яны каля Польшчы знаходзяцца, каля Украіны, і у іх, ну, берасцейская мова, насправді, я вельмі люблю украінскую мову за то, што яна меладычная. А беларуская яна трошкі такая грубаватая, а украінская яна як мелодыя, яна такая льецца, вельмі, ну, такая прыгожая дужа. І берасцейская яна аб'яднала ў сабе трошкі беларускай, але збольшага яна украінская. То бок яна прыбрала да сябе беларускія словы, але адаптавала іх пад украінскую мелодыю. І таму берасцейская яна так вельмі прыгожая. Мне падабаецца, як Анатолій Іванович размаўляе, і мне падабаецца, што ён амаль пастаянна зараз на ёй размаўляе. І нават калі мы з ім званім адзін аднаму, мы з ім размаўляем беларускай мовай, мы на расійскую не... Ну, я нават не уяўляю, што я з Анатоліем Івановичем буду размаўляць расійскай мовай. Мне здаецца, гэта ўжо зрада нейкая будзе. Ну што, пабеглі далей. Шчыра дзякую, што вы са мной. Ой, знову сябр. Ой, не, хлопці, побачите. Вітаю. Здравствуйте. Вітаю. Як справи? Привет. Что? Ви студент, напевно. Вы мне говорите? Ні, я розумію, що ви мене не розумієте. А, понятно. З вами розмовляє білоруска білоруською мовою. А, Лицо покажи. Привет. Как вы? Все Что добре. нового? А ви з Менську? Все что? Петра? З Менську? А, Здорово, брат. я вас не понял, вы там, может, поймет. Ви не зрозумієте. Здравствуйте. Ви Салам алейкум. Я не ведаю, як відповідати. Нешта да. Нешта, я не ведаю, як відповідати на салам алейкум. Насправді. Я ведаю, пан Василь, він постійно відповідає, але я не можу запам'ятати. Напишіть мені небудь, де-небудь, каб я запам'ятала. У алейкум ассалам. Але мені так це складано вимовляти, я зараз трошки... Я не часто гэта кажу. Алга Казахстан кажу. Останній час. І Лабаз своїм литовським сябрам. Він мудрий дядько. Так, пан Анатолій Іванович, це наше все. Я завсюди кажу, це його наш. Ой, вітаю. Як справи? Добрый день. Вітаю. Вітаю, это Украина? Ні, гэта Беларусь. Я ж зайшла до вас під беларускім прапором. А, Так. кстати, Алло. прикольно. Привет! Я вітаю, я помню, что я в Привітаю. Вітаю. Приезжала, вітаю. Ну, можна сказати, добрий вечір. Вот, Живи привітання. вечно. Дякую. Во. Можна сказати, Добрий так, вечір. привітання, добрий Добрий вечір, вечір. або вітаю. Очень приятно пообщаться с женским полом, потому что очень Яны нас достали. Я вас До розумію, ви не Да. повірите мені Ага. зараз, як я вас розумію. Я ж хожу по їх. Я що, не бачу? Очень хочется пообщаться Поверим, с приятными поверим. людьми, грамотными. Ой, щиро Потому что дякую. очень, ну, реально устали. Ну. Ведаеце, куди яны мяне пасылаюць, калі чуюць беларускую мову? Щиро і вам. Щиро дякую. У нас немножко проблемы со связью, но мы понимаем, о Есть. чем вы Мы говорите. понимаем, но вас Подожди, многие люди, наверное, не ты понимают. кричишь, ты кричишь. Тихо, тихо. Вы что-то сказали, у нас немножко связь прервалась. Мгм. Ёсць. Сёння у Беларусі лагае інтэрнэт, таму я сёння размаўляю так, ну, медленно, таму што Мгм. рве. Я ведаю. Мы понимаем, о чем вы говорите. Так. Да. Это у всех. Я Усі. ведаю, Так, сёння так, усі. ну нешта, Мы нешта чуем. лагі. Далее. Чуем. А скажыце, калі ласка, а вы тэрытарыяльна дзе прыкладна. знаходзіцеся? Ну, прыкладна. Тэрытарыяльна мы знаходзімся ў горадзе Мінску. Вось. В Заводском районе. У Клёво, Заводскім дзяўчыны. раёне, да. Вітаю. А Мінчукі. Мінчукі сабраліся ў чаце. Да. А скажыце, калі ласка, я А сёння... вы? Я з Менску таксама. Скажыце, калі ласка, што вы робіце для таго, каб не захварэць каранавірусам і нікаму яго не дадаць? Што мы робім, каб не захварэць? Да. На Пьем горелку. На самой справе мы нічога не робім. Чаму? Сапраўды. Сапраўды. Чаму? Сапраўды. Сапраўды, всё правильно. Ну, Нічога. Нічога. Ну, Ну, Нічога. Горелка, горелка Нічога, спасає. Ну, Ну, гэта жарты, я разумею. Я разумею. Я сёння хожу по жарты, беларусах. жарты, конечно. Так, я сёння хожу по беларусах і прашу іх ну, трымацца такую сацыяльную дыстанцыю і, ну, пастарацца не звяртацца да цяжарных жанчын, да дзетак і да старых людзей, таму што яны ў групе рызыку вельмі высокай. І, ну, я просто прапаную не быць чалавекам, якой прынясе бяду ў дом. Таму калі ёсць магчымасць працаваць удалённа, працуем удалённа, і калі ёсць магчымасць, ну, сацыяльную дыстанцыю гэтую трымаць, ну, лепей трымаць, таму што трошкі небяспечна зараз. Але скора, як сказалі, вясна. Ну, да. Сапраўды. Мы, кстати, вот тоже, мы особо так и не светимся, мы на улицу не выходим. Ну вот просто вот, ну, сегодня встретились, и вот это моя сестра вообще. Вот. Я Ну, по-русски затанец, разговариваю, молодцы. надеюсь, вы меня понимаете. Вот. Всё добре. Вітаю. Ну да, сидим дома там. У вас есть возможность работать дома, да? Пакуль нема. Аня, пиши. Пакуль не, я пакуль працую у офісе. Я вельмі спадзяюся, што гэта інтэрнэт, а не на мяне злілі. Такая дзяўчына нармальная была, мне здаецца. Але там сестра, я казала, злівай яе, злівай. Лёночка, вітаю. Ой, ком мой, нічога сабе. О, кіт з сокірою, нічога сабе, Ліза. Ой, сябры мае, сябры. Рок, тільки рок, так. Усім вітанечка шчырае. Я вас вельмі рада бачыць, але час ужо такой. Я скоро скончую. Я забегла паглядзець, як працуе інтэрнэт, таму што адное дело, калі гэта інтэрнэт, а другое дело, калі ў настройках нешта збілась і я зноў зляцела. У мяне былі выпадкі, калі тармазіла сама ОБС-ка. Гэта не было ніяк звязана, павязана з інтэрнэтам, і я насправдзе тут 10 яшчэ, ну, пытанняў вырашваю, што мне не дазваляе. А потым па Украіне паходзім, мабыць. Па Беларусі сёння прадуктыўна так пахадзіла, з беларусамі празмаўляла трошкі. Вельмі прыемна. Такія свядомыя сёння беларусы. Мне здаецца, нічога. Бачила сябра свайго. Нічога такога супер сакрэтнага мы не адкрылі, не адчынілі. А, дарэчы, я бачу, што таксама ў рулетцы таскаюцца нашы ціхары. Так смешна, слухайце, калі іх бачыш. Фантастика просто. Вітаю. Мне здаецца, ён спіць. У акулярах сядзіць такой. Мне здаецца, ён, мабыць, і захрапеў бы. Мабыць, і захрапеў бы. Ну, от я так мяркую. Здрасте. Вітаю. Як вашы справы? Справы наши хорошо, а ваши справы как? Цудоўна. Я сёння хаджу па беларусах і Цудоўна. ім задаю пытанне, што яны робяць для таго, каб не захварэць і каб нікаго не заразіць. И что они делают для того, чтобы никого не заразить? Ну, я пра іншых не ведаю, я за сябе магу выключна казаць. Я мыю рукі. Нет, откуда? Откуда? Ну, Ну, мыю рукі. лицо. Ну, гэта звычайна, я ж дзяўчына. І не толькі. Гэта ж зразумела. Это белорусская мова, да? Канешне, беларуская. А вы што, ніколі не бачылі Да. прыгожую беларускую дзяўчыну? Ну, вы даеце. Ну, то есть, ну, чисто, чтобы по-белорусски разговаривать, как бы я так не общался ни с кем. Ну, клёва, бачыце, сёння вам шчасце Ну, как-то прываліла. приятно. Ну, гэта цудоўна. Я зараз, Ну, да. я зараз размаўляла з адным чалавекам, і ён, ну, проста пачаў са мною таксама, ён спрабаваў размаўляць, таму што ён кажа: «Мне так падабаецца, як ты размаўляеш». Таму я, бачыце, раблю прапаганду беларускай мовы. А як вы ставіцеся Класна. ўвогуле да мовы? Ясно. Чаму у нас яе так мала? Як вы рахуеце? Кого? Белорусскую мову? Мовы, так. Или кого? Я просто связь плохая. Прерывается. Я ведаю, сёння дрэнная связь, я не ведаю чаму. Я кажу, чаму у Беларусі так мала беларускамоўных людзей? Ну, я не знаю. Как-то, блин, не знаю. Я сам когда-то в школьное время 9 лет проучился в белорусской школе, а потом учился в русской 2 года. И в итоге получилось какой-то смешанный. Все, и больше всего разговариваю на русском. Ну, там как получается. Ну, гэта наша звычайная трасянка, я на ёй таксама размаўляю. Ну, конечно. А што рабіць Так а откуда вообще Я з Менску. такая белорусская девчонка? Из Минска? Так. Ну не кажыце мне, што вы здзіўлены і Ну, ўпершыню да. бачыце Беларусі беларускую жыць. дзяўчыну, якая размаўляе беларускай мовай. Ну што вы кажаце? У мяне сябровак поўна, якія размаўляюць беларускай мовай, і сяброў поўна. Ну, блин, ну как бы так, чтобы чисто по белорусскому языку, как бы я не слышал. Ну, слышал по телевизору только. О, И дзе? все. Слухайце, я не чула, я шукаю каналы, шукаю, і дзе? Ну, Белсат выключна размаўляе беларускай мовай. І то яны ж не па телеку, а ў інтэрнэце. Ну, блин, где я слышал? Белсат, кажу, яны размаўляюць беларускай мовай, але ж гэта ў інтэрнэце. Хто яшчэ ў нас размаўляе? Я много раз слышал по телевизору, как разговаривают. Как корреспонденты всякие, которые снимают всякие вот телепередачи эти. Вот некоторых слышал много раз. У мяне проста няма телека дома, а вы мне скажыце, мовы больш стала ў телеке за астатнія гады альбо менш? На ваш погляд. У мяне проста яго няма, я не магу параўнаць. Что еще раз? Я кажу, на ваш погляд, у афіцыйных ЗМІ, у беларускага тэлебачання мовы больш стала альбо менш, як вы рахуеце? Миш, прерывается связь, не слышно ничего. Белорусское А что даже телебачение. лица не видно, блин? Что со связью? О, Я это не ведаю. Только что не видно было вас. Уже видно. Ну, у нас сёння лагае Ну, как-то інтэрнэт получается вельмі. плохо. У Беларусі сёння лагае інтэрнэт. Да. А почему? А, ну, я ведаю чаму, але не хочу гэта агучваць. Я у вас Ну а спытала. почему? Ну, слухайце, каму трэба, той ведае. Я у вас спытала, ці на тэлебачанні беларускам стала беларускай мовы больш альбо менш, як вы рахуеце? Не, меньше, конечно, наверное. Меньше, Меньше? На мое, как бы, по моему мнению, меньше. Конечно, меньше. Я зразумела. То бок яны расійскую больш піхаюць. Даже наш президент разговаривал не чисто по-белорусски, а тоже смешано как-то. И по-русски, и по-белорусски. Не, я бачыла яго адзін выступ, дзе ён размаўляў, ну, ён чытаў з бумажкі беларускай мовай. Гэта вядомы ролик, Ну ён да. у інтэрнэце гуляе, Но он што. не полностью на белорусском разговаривал. Ну так, ну, слухайце, галоўнае ж пачаць, Так это разумееце? У меня вроде интернет нормальный, это там плохо. У О, нас, видно. у нас ва ўсіх Ну, сёння конечно. лагае Ну, это інтэрнэт. не. Гэта не ваша праблема і не моя. А где ты находишься? На работе или дома, или где ты? Не, я дома. В каком-то препарате? В Чаму? каком-то препарате, ничего Я ж себе, накрашена дзяўчына, такая. майце Глаза совесть. накрасила. А я што, я крокодил павінна да вас выходзіць? Не, я зорка местная. А, зорка местная. Ну, конечно. Это хорошо. Я ж зияю, поглядзіце. Я так рада вас бачыць. Мы тоже приятно как-то даже. И пообщаться, и увидеть. А вы часто ў рулетцы бываеце? А муж где? А навошта ён мне? Не часто. Рулетцы, Как тем более. скучно тогда заходим. А Я так, з такімі хлопцамі цікавымі размаўляю, навошта ён мне тут патрэбен? Муж, да? Конечно, навошта ён? Будзе толькі хадзіць і мне на А чё? мазгі капаць. Вы што? А где муж? Ну, гэта ж, Или где муж? гэта ж не датычыцца нашай тэмы пра каранавірус. Як вы ставіцеся да каранавірусу? Ну как? Против? Против. Пьем водку, закусываем чесноком и все. Ну, правильно. Але я вас яшчэ хацела бы папрасіць, калі Чтобы ласка. не было. Не, ўсё добра, вы правильно все робіце. Я яшчэ на трактары осталась пакатацца. А я заўсёды беларусаў я звяртаюсь і прашу, калі ласка, калі вы побач з, ну, такімі людзьмі, якія ў групе рызыку знаходзяцца, трымайце сацыяльную дыстанцыю, ну, хаця б 2-3 метры ад іх. Гэта цяжарныя жанчыны, дзеткі і старыя людзі. Зараз з імі побач нам знаходзіцца не вельмі бяспечна. Нет, как бы я еще с такими людьми как бы не сталкивался, и как бы не дай бог с такими людьми не пообщаться, ну, которые зараженные коронавирусом. Ну вы ж Ну, іх не дома. бачыце, мы ж іх не бачым. Это вы ж не хорошо, да? ведаеце. Не, добрага тут нічога няма. Ну, оно-то так, да. Ну. Но так как люди помирают от этого вируса, то мы его, блин, в бане. Этот вирус. Таму трымаем сацыяльную дыстанцыю, мыем ручкі, а я пабягу далей. Павяртаем беларускую мову. Заходзіце ў рулетку, буду з вамі размаўляць. Хорошо. Добра? Все. Беражыце сябе, калі ласка, таму што беларусы самая прыгожая нацыя, і яе трэба зберагчы. Хорошо, бережем. Дзякую. Все, Жыве Беларусь. Пока. Так, паўхвілінкі, у мяне зноў сеў тэлефон. Зараз. Пробачте мені, будь ласка. Пробачте мене, калі ласка, я зноў прыйшла непадрыхтаваная. Я забываю поставить телефон пасля працы на режим энергопотребления і, як звычайна, у мяне ў стрыме ён просто выбіваецца. Зараз я яго трошкі ажыўлю. Вітаю. Привет. Як вашы справы? А, Украина? Не, чаму Украіна? Не, чаму Украіна? Беларусь? Ну, конечно. Беларусь. Ну, отлично. Цудоўна, згодна. Вітаю вас. Цудоўна. Узаемна. Як вашы справы? Узаемна. Як вашы... Еще раз. Я кажу, як вашы справы? Я кажу, як вашы справы? Добра, добра. А скажыце, калі ласка, а што вы робіце для таго? Напитки пью. А што вы робіце для таго? А, усё, я зразумела, няма пытанняў. Для чего? А, усё. До свидания. Да пабачэння. Так. Я, ну, п'е. Я не хачу з такім размаўляць. Не, я ведаю, што іх тут багата, але мне, ну, не зусім прыемна. Яны пачынаюць да мяне чапляцца, і я, ну, я ж не любоў усяго жыцця тут шукаю, разумееце? Таму я б не хацела, каб яны да мяне чапляліся. Так. Зараз я да вас павярнуся. Так, я іду ва Украіну. Хопіць Беларусі, тут не цікава. Там зараз усё паўторваецца, усе тыя ж самыя людзі. Я зараз прабеглась, і нічога новага. Усе тыя ж самыя. Так, павяртаюсь да вас. Божа, божа, і рвецца ў мяне тэлеграм, божа. Так, што, мне там прыхільнік заходзіў, адзін дызлайк паставіў. Слухайце, падпісаны на мяне заўсёды заходзіць, так прыемна. Так рада яго бачыць. Ну, прабачце мне ўжо. Я, ну, усё ж крок за крокам. Я потым буду ўжо проста, у мяне вось ёсць пауэрбанк, я яго зараз пастаўлю, каб ён быў пад рукой у мяне заўсёды. Ну, я забываю, ну нічога, я ж девочка, дзяўчынка, мне можна. Што, Джекс, муж? Так, Василь Сокач, 100% я бачу. Ну, конечно. Калі пін-код і картка, вось мне нават можна не казаць, хто ў чаце. Ну, кампліменты, шчыры дзякуй. Шчыры дзякуй. Майже усіх беларусаў шоколад. Так, вы ж бачыце, а, ну, вы амаль не бачыце, але яны на мяне рэагуюць: «Боже, ты хто такая? Адкуль ты ўзялася?» Я з-за гэтага і пашла ў рулетку. Я не хацела, я яе не люблю. Вы думаеце, мне з імі вельмі хочацца, але ёсць, ну, такія беларусы, некаторыя мяне адразу там, ну, ідзі адсюль, а некаторыя яны такі: «Нічога сабе, а хто ты, а што ты, адкуль ты?» Плывуць адразу, так. А в нас Жлобінська була тут така фігура назад. Напэўна, Джекс нешта. Так, я ведаю, а я ж размаўляю з украінцамі, з сябрамі сваімі. І яны мне распавядаюць, як павяртаюць мову, і я ад іх беру, ну, багата. Я яшчэ проста, ведаеце, тут на нас пачалі такую умоўную ахоту, і сёння дадалі адной дзяўчыне, на яе адчынілі крымінальную справу. Я яшчэ не глядзела, па якому артыкулу. І, ну, насправдзе зараз, разумееце, заляцець за чат-рулетку я б не вельмі хацела. Таму я так, ну, вельмі асцярожна сёння. Тым больш, што я ўжо бачыла, што нашы ціхары лазяць па рулетцы. Таму няхай лазяць без мяне. Так, ну што, Украіна. Україно, мамо, моя рідна колискова, я йду до тебе. Але зараз будзе 80% Беларусь і, мабыць, 10% Украіна. Я не ведаю чаму, але выпадае Украіна чамусьці з спісу. О, вітаю. Вітаю. Беларусь вітаю. Як ваші справи? Все чітко, як ваші. Нормально, у нас нема карантину, у вас ёсць. Прекрасно выглядите. Шчыры дзякуй. Мне вельмі прыемна гэта чуць. Скажыце, калі ласка, лепш быць у каранціне альбо не ў каранціне? Что-что? Я кажу, лепш быць у каранціне альбо не ў каранціне. Карантине. Каранціне? Чаму? Вообще не понятно. Вы мяне не Ого, чуеце? А, як краще бути, як краще бути? Так. Та ні, карантин це погано, карантин це плохо. Плохо. А, розмовляйте зі мною українською мовою, я її чудово розумію, тому що я сама спілкуюсь українською, але в мене білоруський стрім, тому я розмовляю білоруською мовою. Я дуже важко, тож, так сказати, українською мовою розмовляю з важкістю. Тяжко. Нічого, бачите, я білоруською вивчила, а ви українець, вам сам Бог це надав. Не зовсім українець. Не зовсім українець? Я чеченец. А хто? Ні. Ні. Чеченец. Ну, глядзіце, я беларуска-украінскага паходжання, таму ў мяне дзве родныя мовы. Гэта беларуская і украінская. Две разумные мовы. Дзве Ну, радзімыя это мовы, хорошо. так. Я себе не падзяляю, што я альбо там украінка, альбо беларуска. Я беларуска украінскага паходжання. Це дуже добре. Так. То бок вам зараз не вельмі зручна. Ну і побежали. Побегли, побегли. Ад мяне побегли. Ім са мной не цікава было. А я чамусьці, ведаеце, побачила такую цікавую рэч. Зараз трошкі з вами празмаўляю. Так. О, Яна. На маі... Так, Зверолюфіда. Гэта цудовая песня. Некая USB з устройств не опознано, я не ведаю, якое з іх. Усё працуе. Я учора была на стрыме у аднаго хлопца, і яму папалася дзяўчына, яна сама з Чачні і жыве ў Беларусі. Ён якраз па Беларусі хадзіў, і вось он у яе спытаў, хто яна. І ведаеце, у мяне прыватна такі дысананс, таму што я, напрыклад, сябе не падзяляю, што я там альбо украінка, альбо беларуска. Ну, то бок у мяне дзве краіны, гэта дзве мае радзімы, адна мяне выхавала, у другой я нарадзілася. І я зараз шукаю карані вось гэтага падзелу. Калі ты нарадзіўся ў адной краіне, але ў іншай ты выхованы быў, ты, мабыць, атрымаў там адукацыю, як у маім выпадку, напрыклад. Навошта вось гэты падзел? Альбо, абяры, альбо ты такі, альбо ты такі. Чаму нельга, як у мяне ў сэрцы, у душе няма гэтага падзелу. Я аднолькава люблю, у мяне дзве матулі, там два татулі, татуля, матуля, я не ведаю, як гэта. Гэта дзве родныя краіны мае. І вось мне зараз цікава, я задалась гэтым пытаннем. Калі я сабе задала пытанне, ты хто, беларуска альбо украінка, таму што вельмі доўгі час я была ва Ўкраіне і, ну, звычайна, я вырасла ў Беларусі. То бок хто я? І ў мяне адразу неяк вынікла такое, ну, я адпавела сабе, я не магу сказаць, што я альбо першы час мне здавалось, што я і не беларуска, і не украінка. І больш за тое, ну, у мяне там быў чалавек у маім жыцці, якой мне казаў: «Ты і не тое, і не тое. У цябе няма ні флага, ну, ні флага, ні родзіны, ні сцяга, нічога». Але прайшоў некаторы час, і я зразумела, чаму ў мяне няма нічога, калі ў мяне столькі ўсяго. У мяне ёсць і мая Украіна, і мая Беларусь. І я іду зараз пад дзвюма сцягамі, пад дзвюма гербамі. У мяне велічэзная колькасць сяброў з розных краін. І я ў гэтым шчасце абсалютнае. Для мяне няма большай радасці казаць, што я украінка, ой, беларуска украінскага паходжання. І я вельмі дзякую шчыра свайму куму, Таму што ён у адным з стрымаў, калі ён мяне шукаў, ён сказаў: «Я шукаю беларуску украінскага паходжання». І ён для мяне ў гэтым выпадку нейкую такую эмацыйную крапку паставіў, што вось яно, вось яна. Я зараз усім кажу, я дагэтуль не выкарыстоўвала гэтую фразу. А зараз я з гонарам кажу, што я беларуска-украінскага паходжання. І таму гэты падзел трошкі, ну, мабыць, не трэба рабіць. Ты абяры, хто ты там, беларуска альбо украінка, альбо інша. Вось зараз я хлопца гэтага сустрэла, ён кажа: «Я не зовсім украінец». Ну як, калі ты жывеш в Украіне, яна надае... Ой, прабачце, нешта згубіў мікрафон. Яна надае табе мажлівасць зарабляць грошы. Ты, ну, мабыць, адукацыю там атрымаў. Чаму? А больш за тое, калі ёсць карані яшчэ, ну тут, мне здаецца, увогуле пытань няма. Ви галичанка, це спосіб життя. Ну, мені здається, що не зовсім. Ну, я б так не казала. Украіна, у мяне Украіна, яна не падзяляецца на часціны нейкія. Ось, ну, там кажуць на сходзе, на захадзе. Беларусь для мяне адзіная. І, разумееце, я вырасла ў краіне, у якой, ну, няма падзелу на раёны такога, ну, моцнага. І ва Украіне я, звычайна, так не ставілась ніколі. Адзінае, што мне бабуля казала, гэта з хлопцамі з сходу не сябраваць. Але, ну, зараз, калі я бачу, што адбываецца, мне здаецца, яна мала не зовсім на ўвазе хлопцаў з Украіны, а трошкі, ну, далей працягнуты кардон. Ну, гэта такое. Так. Выбіраем. Так. А мы палішукі. Галоўнае, каб гэта жыло ў сэрцы і у душе. Я ўпэўнена ў гэтым. Всё залежыць ад нас. Як мы ставімся да сваіх моў. Я кажу, я 35 год размаўляла расейскай, я беларускую амаль не выкарыстоўвала. І больш за то, я яе люта ненавідзела ў школе, таму што мне здавалось, што я вывучаю нейкую іншую мову, іншаземную, яна мне ніколі не будзе патрэбна, я ніколі ёй не буду карыстацца. І вось гэта я зараз кажу сваім дзецям, я вельмі памылялась у той час, але гэта было непапулярна размаўляць беларускай мовай, і мне ніхто не казаў, што яна прыгожая, прыслухайся да яе. Пачні размаўляць ёй, і ты пачуеш проста, ну, такія водгукі прыгажосці, што гэта не заменіць нічога, ніхто і нічым. Просто. Ва Украіну ідзем, то я заболталась. Давайте яшчэ трошкі, потому что і у вас час, і у мяне час. Я не хочу, каб вы доўга со мной сидели, потому что я выхожу поздно, звычайна, пасля працы сваёй, і мне не вельмі перад вами удобно за тое, што я вас трымаю ў такі позні час. Ёсць іншыя справы, ёсць іншыя людзі, з якімі... Вау! Вітаю! Вау. Привет. Я вельмі люблю людзям казаць, што яны прыгожыя. Еще раз. Я кажу, я вельмі людзям люблю казаць, што яны прыгожыя. Я так розумію, ти стараєшся говорити по-українськи чи як? Не, гэта беларуская. Коли б я коли б хотіла сказати вам українською, що мені... Я трошки не зрозуміла. Україна обирає Білорусь, чує білоруську мову і мяне таксама зліває. What? Навошта вы так робіце? Слухайте, я... Ладно, я не скажу нічого, не буду казаць. Навошта абіраць, бляха, краіну, мовы якой ты не ведаеш, і ты туды прэшся? Всё. Ой, я выпалила ту штуку. Надо было нахуй на пьяную. Ой, фу, фу-фу-фу. Нейкія непрыемныя. Вот і беларусы былі. Мацюкаюцца шушэльныя. Жах-жах. Я абіраю украінскі прапор. Вітаю вас. Белоруссия перешла на украинский. Па-першае, Беларусь, і па-другое, украінскі. Какая разница? Ты что? О, Во всем грамотно. якая разница? Дефініст. Гэта клёва. А вам увогуле няма разніцы, дзе вы жывеце, на якой мове размаўляеце? Ты думаешь, самая умная? Я? Ну, на фоне вас так зараз. Да. Так. Ты думаешь? Ты уверен? Абсалютна. Вось зараз абсалютна упэўнена, што гульня на маём боку. Мне з вами не Мгм. цікава, вы супер. Ты знаешь, какой у меня уровень интеллекта, да? Я В не общем, умею ты заглядать у грубая іншыя и мазгі. очень плохо. Альбо не вымыкаць такіх, спрачацца з імі далей. Так. Какая разница? Сядзіць унылае нешта. Такое. Спать. Але ну скажыце, я на фоне яго выглядала разумнай. Ну, правда. Ой, бывае. Ну што рабіць? Такое жыццё. Україно, де ви всі поховались від мене? З військовими не розмовляю. Як можна було зробити? Беларусі розмовляю українською. Ну, гэта, ну, уровень IQ нормальный. Не могу. Мне такие бомбять. Я ж не кичусь нічим, я просто розмовляю. Навошта так робить? Некий неразумный. Я до российцев сегодня не пойду, я не хочу до их идти и сапсовать себе настрой. Я лепш пойду лепить вареники, усю ноч буду лепить вареники. У кампаніі прыемнага маладога чалавека. Калі ён паводзіцца, канешне. У чым я маю некаторы сумнеў. Я жартую зараз. Ну што, уже поздно? Я, напэўна, пропустила гэты выбух, калі можна было іх лавіць, калі яны пакуль яшчэ пілі і яшчэ не пашлі спаць. Так, нешта мне не атрымліваецца. Дзе моя Украіна? Мне Беларусь убівае, і ўсё, хоть ты. А, мабыць, таму што Украіна вельмі мала абірае Беларусь. Я забыла, што я у такой лакацыі не вельмі такой папулярнай знахожусь, і таму мне выбівае іншыя. Дзеці, чаму вы не спіце, ё-моё? Украіна сёння не абірае Беларусь, я гляжу. Цішыня абсалютная. Ну, правильно, яны ж да расейцаў усе пашлі. Канешне. Яны ж не ведаюць, што я па рулетке хожу. Яны да мяне яшчэ не звыклі. Вітаю. Як ваша справа? Я вас вельмі дрэнна чую. Так, чуєте? О! Лайк. Як ваші справи? Так, ви бачите Що, беларуску, яка розмовляє беларускай мовай. Не глядзіце на мяне такімі вачыма. Какими? Ну, звычайна, людзі на мяне глядзяць і не Обычные глаза. разумеюць. Прыгожыя глаза, очы, вочы. Ну я ж не могу. Зависайте немножко, плохо Я слышно. ведаю. У Беларусі сёння лагае інтэрнэт. Это плохо. Я Я еле ведаю. слышу. Я ведаю, што гэта дрэнна. Не успела, все, что так хотела, не переживай, подними глаза. Гэта Беларусь, калі што. Квіточка, вітаю, сонечко. Так, ну что, давайте кого-нибудь еще отловим и будем скончваць, тому что навін сёння нема. Абмяркоўваць тое, што сказал Мінэканомікі. Мінэканомікі замовіў, але гэта ў навінах адной строкой написано, што яны нешта будуць рабіць, каб выправіць сітуацыю эканамічную, калі прадпрыемцам складана жыць. І ўсё. Ні лічбаў няма, ні канкрэтнага пляну якогась, ну, як яны гэта будуць рабіць. Гэта ўсё, як заўсёды, сакрэт дзяржаўны, таму і тым больш сёння замовілі, што блогераў будуць лавіць. Самае цікавае, мне вось цікава, як яны будуць нас ідэнтыфікаваць па ніках, па тварах, па вачах. Не ведаю. Але чакаю, калі прыляціць. Так што сцежце за анонсамі, будзе весела. Ну і што? Я не бачу нікога. Ебать, точно. О, мамка. Мам, привет! Вітаю, а чаго не спіце яшчэ? Я не зразумела. О, Ой, шо? ты, блядь, русская такая, как я, блядь, из АПДМка, наверное. Чё, бля? Прабачце, Ти калі де ласка, пропала? я размаўляю Мам. беларускай мовай. Я золотом. Альбо у вас з гукам дрэнна. Чё? Я кажу, я размаўляю беларускай мовай. Якія пытанні? І да чаго тут западэнка Беларускай? я альбо не А мы чуть западэнка? Анжела Петрівна. Паясніце мне, калі ласка, што такое западэнка? Вертайся додому, бля. Що таке западенське? Так, я не ведаю, што такое западэнка. Я з Беларусі, я размаўляю беларускай мовай. А вы з нізкага старту А нас ти взяли. розумієш? Ну, я разумею украінскую мову, конечно, яны падабаныя з беларускай. Вы ж мяне разумееце. Взяли мяне з Да, нізкага старта, разумееце. абразілі. Ну, за што вы са мной так? Што я вам дрэннага зрабіла? Наехали на мяне, слухайте. Што гэта такое? На мяне, на западэнку. Наехали. Сорам, жах. Не голова погано, пані Олена. Та я ведаю, Джекс. Гэта, ну, я їх трошки. Я хотіла їм сказати, чуєш ти, лайно маленьке. А потім я подумала, що навошта паліцца. Нехай яны адпавядаюць. Нарвались на беларуску. Ну, за што вы мяне абразілі? А, я крокодил, кажу, чого. Тупизм и деградация, так. Тупизм и деградация. Мои дети в наушниках сидят, я их попросила, каб яны не слухали, і яны ў сваіх комнатах. Я іх прыбрала, і у мяне вуха сёння, таму, ну, усё, што адбываецца, чую выключна я. Пацана просто засоромилась. Я? Не, я не засоромилась. Мне просто непрыемна было, што ён так да мяне звярнуўся. Что он там сказал? Что гэта за украинское? Это что за падэнка? Что гэта за размовы такія? А калі нават я за падэнка, якія пытанні? Хо-хо. Елена, не уходите, пожалуйста. Вітаю. Слава Украине, Героям хай живе слава. Беларусь. Только не показывайте меня в интернете. Я подписчик Интерхунта, Фархада, Анатолия Сальгона. Только, пожалуйста, не выкладывайте. Я вам, ну, я отрицательный элемент. Только, пожалуйста, если вы выложите, я попаду в тюрьму, у меня четверо детей. Не показывайте. Огромное уважение. Я с Донецкой области, я с 14 года видел, что эти ублюдки творили. Місто Бахмут, він же Артемьевск. 35 километров от Горловки. Эти бляди, извините, что говорю, я по-другому, у меня нема слов. Только не показывайте, пожалуйста, не Не-не, вы выкладывайте закрыты, вы в интернет. Я смотрю, Я дивлюсь посиденьки, нашу Василь Интерхунта, Анатолий Сайгон. Сегодня я специально включил Беларусь. О, хватит у вас столько же, как и у нас. Так, багато. Вот, вам честно, у меня огромное уважение. Я по возможности доначу Фархаду и бачу, и вы там это. Я, ну, не выкладывайте, потому что у меня полиция возьмет, я вас прошу. У меня огромное к вам уважение, вот честно вот скажу. Вот Передавайте я не українцям пойму, кто сейчас привітання. это. Вот я вам говорю. И вот смотрите, я уже не бачу вас. Гэта дрэнны інтэрнэт, сьогодні лагає вельмі моцна. Та він, знаете, я, когда этих русских собак вот так вот кошмарю, знаете, они также, вот, ну, не то, что, вот честно, вы, может, подумаете, что я исполняю, розмовляв сьогодні, коли з Дебальцева, я місто Бахмут живу. Хотите сейчас, после того, как со мной поговорите, посмотрите місто Бахмут, и это, и где Дебальцево. Когда их хлопцы наши выходили, мы бесплатно им с передка, когда они шли, когда Уралы ехали без колес на железных дисках, мы им бесплатно вещи стирали. Я вас прошу, только не выкладайте меня в интернет, пожалуйста. Ні, я ж вам У меня пообіцяла. такое уважение к вам. Очень сильно уважаю Сайгона, и вы в Киев ездили, да, вот вы в ну, я все слежу. Я такая личность скрытая. Я вот это сейчас тоже, знаете, там нет-нет, коньячка навалил, свинорусов кошмарю так, ну вот это вот, знаете, так же, как и у нас, я думаю, что вы в Украину заходите, куда вы смотрите? Только не выкладывайте, пожалуйста. Ні, Юна, Бо я сяду, вас я прошу вас, пожалуйста, я очень сильно уважаю вас. Коронавирус задолбал. И вот у вас столько же ваты, так же, как и у нас. Я вот это вот спілкувався. Я, если честно, включая вашу страну, хотел вас увидеть и Сайгона. Все. Для меня это уважаемые люди. А вот эта остальная чепуха, знаете, которая там начинает, там это, жила-была. Все, у нас тоже в Украине таких хватает, сепаратия этого конченого, блядь. 6 лет война идет, мы от Горловки 30 километров. Я снимал флаг, когда эти пидорасы у нас были, извиняюсь за выражение, это тряпка ДНРовская, сука. Мой друг снимал этот флаг, звонит, говорит: «Денис, подъедь». А сепаратива говорит: «А мы тебя сейчас убьем». Я подъехал на машине, говорю: «Вы сейчас можете только отсосать». Извините, вот открыто вам говорю. Не треба. Кинули Ви ж эту ведаеце, тряпку. я не люблю, коли ми так розмовляємо. Украинский флаг повесили, и досі он висит. Ветер, дождь, снег, жовто-блакитний. И все, я говорю: «Потеряйтесь вы, мыши конченые, сука. Пиздуйте в Донецк, Енакиево, в Горловку». Я с вами, если вы, вот если я побачу, я перестану вас уважать. Я подписчик, ну вот вы меня пишете. Да, пишите. Только в Украине покажите, я адекватный увижу. Ви зараз зайшли у Я, знаете, перший раз побачив Фархада, помните ролик на 9 мая этот с Красноярска, когда Фархад нормально исполнил? И я желаю, знаете, вам здоровья, и чтобы понимание пришло к вашему народу, а то я общался, Путин же хочет это, да мы русские, мы, сука, русские. Я говорю: «Блядь, у вас ни родины, ни флага, мы русские». Путин сказал, Путин уже сам на бутылке сидит, блядь, с нефтью. Сука, ну мы русские, мы в Москве будем зарабатывать 100 долларов, но мы русские. Огромное уважение к вам. Мы показали свое в 2014 году, и нас уже не изменить. И я желаю братскому вашему народу вот так в мозгах, чтобы никто не продался. Вот и все. Дякую. От души. Здоровья вам и вашим Я буду дивиться, я всегда на вас вот смотрю. Хелен Минская, я вам говорю, комментарий, красоточка, красоточка, это. Я такой скрытный, знаете, я меняю там в Ютубе, там, я пишу комментарии, я на всех адекватных людей подписан. Кльово. Тримаємося разом. И я, знаете, у меня сыновья, мы, знаете, когда 14-15 год, и когда я вижу русских собак, и когда это какая-то мразина, когда у меня дитинки малы были, а мы в подвале сидим, а связи нет, да, у нас два дома там на расстоянии, ну, пятиэтажки. И коли выбегаешь, чтобы связь поймать, русский мир, братишки, когда они ебашили, когда утром выходишь, а на дороге снаряд вот так торчит. Да я ебав цей русский мир. А хотя, я вам скажу, я матерюсь, я такой, какой я есть, воспринимайте. А у нас, знаете, еще 6 лет война идет, а они все хотят, мы Я за гэтага не ДНР. разумею. Я говорю, я им кажу, поедьте в Горловку, подивитесь, комендантский час. Я одну девушку подвозил, она с Донецка ехала. И она, знаете, так едем, к нам в город заезжаем, у нас все светится, пиццерии, фонтаны, рестораны. Я смотрю в зеркало, она сзади сидит, смотрю, у нее слезы. Я говорю, а что вы плачете? А она говорит, а нам с 14 года говорят, что тут, если в Украину заедешь, дети висят на столбах, света нет, всех насилуют. А я ей кажу, а она такая симпатичная. Я говорю, а вы куда едете? А ей надо было, у нас есть, ну, чтобы вы понимали, я вам назову географию. Есть Горловка, есть КППВ Майорск, Я бачу. Потом идет мой город, место Бахмут, Славянск, Константиновка, Краматорск. Вот там, где русский мир ходил, сука, Моторола, Бабай, эти все пидорасы. А ей в Констаху надо было. А я ей кажу, а вы куда дальше будете ехать? Она каже, в Киев. Я ее так по голове погладил. Я говорю, вы сейчас, когда приедете в Киев, вы обалдеете. Бентли, Майбахи. А им же казали, что все, Украина умерла, этот дефолт, сука. Они там сами этих детей едят, всех этих птиц едят. И она заплакала. Я говорю, ты когда в Киев приедешь, ты офигеешь. Только пообещайте, если вы меня выложите, я подписан на вас на всех. Я тогда скажу, что вы нехороший человек. Я с вами делюсь как Ви близким зараз человеком. у ефірі прямому не стримали, ви під шторою. Я в стриме, да? Так, під шторою. Я вас Понятно. не відкривала. Лен так почав тараторити, я навіть не поспіла його ну, зліть з іншого боку. Ах. Ви ж ведаеце, што я пад запіс нічога не раблю. Але все добре, я шторы не адчыняла. Все нормально. Не, вельмі прыемна, таму што свае. Гэта клёва. Ну што, мне здаецца, ўжо пора ісці адпачываць, але я абяцала за тое, што я сёння прыбрала да сябе кампутар увечары, дзеткам зрабіць яшчэ печенюшкі. Таму я зараз пойду працаваць, а вы, ну, я б сказала, абдымайце адзін аднаго, але гэта зараз таксама не вельмі бяспечна. Таму трымайцеся сацыяльнай дыстанцыі. Вітаю, Кій, але я вже все, я вже вимотана, я вже йду спати. Живі вічно. Щиро дякую. Все, побігу відпочивати. Печенюхи. Я вже зробила тістечко, тому 20 хвилин, воно буде готово. Я свои на этом зобов'язання перед дітками виконаю і пойду відпочивати. Все, щиро дякую вам і до побачення. Живе Білорусь! Слава Україні!